У апошнія гады Александр Лукашенко нечакана вярнуў у высокія кабінеты цэлы шэраг чыноўнікаў, пра якіх даўно не згадывалі ці лічылі, што яны трапілі ў апалу. І самую уплывовую пасаду сярод гэтых персанажаў займае Александр Косінец. З несамавітага памочніка Лукашэнкі ён ператварыўся ў фармальна другога чалавека ў Беларусі, якому ўсё часцей даручаюць важныя дзяржаўныя задачы. Але за што гэты прадстаўнік віцебскага клана заслужыў такі давер? Чаму яго не ўзлюбілі прарасійскія актывісты? І хто з высокіх чыноўнікаў абавязаны Косінцу сваёй кар'ерай? Самая, наверное, универсальная фигура управленца – это круг, геометрическая фигура. Ты в центре, радиус до каждой точки окружности должен быть одинаков. На этой окружности стоят твои подчиненные люди. Если уменьшишь радиус, сломается окружность. У пачатку красавіка ў палацы незалежнасці прайшла нарада, на якой вырашаўся лёс беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпарацыі. Справа ў тым, што чарговы грандыёзны праект лукашэнкаўскай эпохі, у які убухалі сотні мільёнаў даляраў, нават не змог разагнацца да праектных магутнасцей. Вынікам жа пасяджэння стала стварэнне працоўнай групы па выратаванні БНБК, у якую Лукашенко уключыў прэм'ер-міністра Турчына, старшыню Акадэміі навук Караніка і нечаканага персанажа свайго намесніка па усебеларускім народным сходзе Александра Косінца. Незадоўга да таго, гэты ж чалавек апынуўся ў цэнтры ўвагі яшчэ з адной нагоды. Заслухоўваючы справаздачу ўрада, Лукашенко згадаў, што даваў Косінцу задачу падрыхтаваць радыкальныя прапановы па барацьбе з пасярэднікамі. З імі, як і з карупцыяй, нязменны кіраўнік Беларусі змагаецца ўсё сваё палітычнае жыццё, але нешта нічога талковага не выходзіць. У выніку патугі Косінца Лукашенко, які чакаў зусім іншага, назваў спробай стварыць нешта кшталту параллельнага ураду. Он мне второй раз прислал документ создать какую-то комиссию, группу. Ну, смотрю на эту группу. Там все министры, все губернаторы. Это что, второе правительство Косинец создает? Ну, попросил бы 5 человек специалистов, которые соображают что-то в этом. От него взял человека, который контролирует это. Ну, это понятно. Губернаторы будут ездить на совещание к Косинцу, я знаю, как он решает проблему. Я сразу раз насторожился, второй раз. Ну, зачем? Калі ж чыноўнік зрабіў работу над памылкамі, то зноў атрымаў на арэхі, бо ў сваёй канцэпцыі забыў прапісаць адказнасць чыноўнікаў. У нас министр в стороне. Вы будете отвечать? Хорошо. Вы будете отвечать. Как только кого-то там поставили в станок, вы рядом станете. Пишите, с премьером отвечайте. А кто будет отвечать? Они будут отвечать. Хаця Александр Косінец асабліва не выбіваецца з агульнай шэрай масы беларускай номенклатуры, у яго ўсё ж ёсць адна важная асаблівасць. Летась, прызначыўшы прэм'ер-міністрам 49-гадовага Александра Турчына, Лукашенко заявіў пра завяршэнне змены пакаленняў ва ўладзе. На ключавых пасадах амаль не засталося чыноўнікаў пенсійнага ўзросту, і вось тут Косінец з'яўляецца рэдкім выключэннем. Але 20 гадоў таму ён сам быў у ролі таго самага прыкладу маладога пакалення ў беларускай палітыцы. Кар'ера чыноўніка, хаця і пачыналася з даволі высокай прыступкі, але выглядала лагічным развіццём для актыўнага вучонага. Не чакаючы пераабрання на выбарах у далёкім 2006-м, Лукашенко пачаў фарміраваць новы ўрад, і віцэ-прэм'ерам, які адказвае за сацыяльную сферу, ён тады паставіў мала каму вядомага рэктара Віцебскага медыцынскага універсітэта Александра Косінца. 46-гадовы прафесар замяніў тады старэйшага на 12 гадоў Уладзіміра Дражына. Александр Косінец нарадзіўся ў 1959 годзе ў вёсцы Роски-Сялец Аршанскага раёна. З Лукашэнкам, які нарадзіўся ў Копысе, яны не толькі цёзкі, але і фактычна землякі.
Маці Косінца працавала настаўніцай матэматыкі ў мясцовай школе, а бацька, па расказах вяскоўцаў, каб пракарміць 3 дзяцей, часта мяняў працу і займаў розныя пасады, то ў міліцыі, то ў калгасе, то ў райцэнтры. У застойным Савецкім Саюзе адукацыя была адным з асноўных сацыяльных ліфтаў, які дазваляў людзям з ніжэйшых слаёў насельніцтва павысіць свой статус. Такія ж магчымасці давала і служба ў арміі, таму ў старэйшых класах Саша Косінец паступіў у мінскую сувораўскую вучэльню. З гэтым перыядам звязаная адна з таямніц біяграфіі топ-чыноўніка. На сайце вучэльні указана, што нейкія сямейныя абставіны не дазволілі хлопцу з Аршаншчыны давучыцца да канца, але разам з тым у інтэрнэце можна адшукаць публікацыі, дзе сярод выпускнікоў мінскай сувораўскай вучэльні згадваецца і Аляксандр Косінец. Пасля школы хлопец паступіў у Віцебскі медыцынскі інстытут. Відавочна, што на выбар прафесіі паўплываў яго старэйшы брат Уладзімір, які таксама адвучыўся на доктара. Кар'ера выпускніка-выдатніка, які пасля вучобы застаўся ў інстытуце, рухалася імкліва. Да 34 гадоў Косінец паспеў абараніць і кандыдацкую, і доктарскую дысертацыі, а таксама напісаць мноства навуковых прац. Мала хто мог пахваліцца падобным, але кажуць, што ўсе дасягненні былі заслужанымі. Акрамя таго, таленавіты медык рухаўся і па ідэалагічнай лініі. Спачатку ён стаў сакратаром камсамольскай, а пасля і партыйнай ячэйкі. У 1995 годзе актыўны Косінец стварыў на базе Віцебскіх медінстытута і абласной бальніцы рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр інфекцыя ў хірургіі, пасля чаго асабіста стаў першым кіраўніком новага РНПЦ. Але надоўга ў ім прафесар не затрымаўся, бо ўжо ў 97-м яго павысілі да рэктара Альма-Матэр, якая ў незалежнай Беларусі была перайменаваная ў Віцебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. Дзейнасць энергічнага Косінца выходзіла далёка за межы навучальнай установы. Ён рэдагаваў часопіс навіны хірургіі, а таксама за грошы універсітэта выдаваў зборнік выступленняў Лукашэнкі з мэтай ідэалагічнага выхавання будучых дактароў. А ў 2004 годзе, за год да пераезду ў Мінск, рэктар ВДМУ распрацаваў канцэпцыю ўмацавання здароўя насельніцтва Віцебскай вобласці і быў прызначаны ў Савет Рэспублікі. Але паўнамоцтвы сенатара давялося скасаваць, калі па волі Лукашэнкі няўрымслівы доктар ператварыўся ў чыноўніка. Цікавы момант. У адзін дзень з прызначэннем Аляксандра Косінца віцэ-прэм'ерам здарылася яшчэ адна знакавая падзея. Сваёй пасады пазбавілася міністарка аховы здароўя Людміла Пастаялка. Дачка Пастаялкі Ірына Абельская у сярэдзіне 90-х стала асабістай доктаркай Лукашэнкі, а праз 10 гадоў нарадзіла таму 3-го сына. Пазашлюбныя стасункі спрыялі кар'ернаму росту не толькі самой Абельскай, але і яе маці. На пасадзе міністра Людміла Пастаялка стала аўтарам даволі дзіўных ініцыятыў. Напрыклад, яна прапаноўвала лячыць пацыентаў толькі па месцы прапіскі, скараціць час бальнічных ды шпіталізацыі, а таксама рэфармаваць некалькі навукова-практычных інстытутаў. Магчыма, штосьці з гэтых ідэй і давялі б да канца, але Пастаялка захварэла на рак і была вымушаная пакінуць міністэрства. У некаторых артыкулах можна знайсці меркаванне, што віцэ-прэм'еру Косінцу удалося выратаваць беларускую медыцыну. Для гэтага хапіла таго, што ён спусціў на тармазах спрэчныя прапановы бабулі Колі Лукашэнкі. Сам жа Косінец мысліў куды больш глобальнымі рэчамі. Ён распрацаваў праект нацыянальнай праграмы дэмаграфічнай бяспекі Беларусі. У змяншэнні насельніцтва чыноўнік вінаваціў шкодныя звычкі, нездаровае харчаванне і нізкую актыўнасць. Віцэ-прэм'ер хацеў абмежаваць гадзіны продажу спіртнога ў крамах, а таксама стварыць працоўныя лагеры для алкаголікаў. У той жа час Косінец у эфіры прапаганды не забываў казаць, што за яго дэмаграфічную праграму насамрэч трэба дзякаваць Лукашэнку, а не яму. На фоне пасіўнай лукашэнкаўскай наменклатуры віцебскі хірург са сваім фантанам ідэй выглядаў белай варонай і хутка пачаў раздражняць сваіх калег. Асноўнымі антаганістамі Косінца былі яго непасрэдны начальнік прэм'ер-міністр Сяргей Сідорскі, а таксама першы намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Анатоль Рубінаў, які адказваў за ідэалогію.
У выніку замест чарговага павышэння ініцыятыўнага чыноўніка чакала балючае паніжэнне. Пасля выбуху на Дзень незалежнасці ў 2008 Лукашенко вырашыў абнавіць сваю каманду і пачаў пошукі новага кіраўніка для сваёй адміністрацыі. Як пісаў Александр Фядута, кандыдатур было ўсяго толькі дзве – Владимир Макей ды Александр Косінец. Перад канчатковым рашэннем Лукашенко вырашыў параіцца з ужо згаданым раней акадэмікам Рубінавым, і той даў адназначную рэкамендацыю. У выніку адну з ключавых пасад у сістэме заняў ціхі Макей, а гарачага і ініцыятыўнага Косінца адправілі губернатарам у родную Віцебскую вобласць. Ну а узнагародай за адданую працу віцэ-прэм'ерам стаў зямельны надзел у Драздах. Некаторыя чакалі, што на чале з самага адсталага рэгіёна чыноўнік, які шмат каго закалупаў сваёй энергіяй, альбо проста захлынецца працай, альбо банальна збавіць абароты, бо ў наменклатурных колах лічылася, што галоўнай задачай для губернатараў было забяспечыць патрэбную лічбу на выбарах, а астатняе ўжо не так і важна. Аднак і на новым месцы Александр Косінец дэманстраваў ранейшую актыўнасць. Ён публічна распякаў падначаленых за няякасную працу і мог нават паказальна звольніць каго-небудзь па выніках тэлефоннай прамой лініі. Акрамя таго, губернатар генераваў шматлікія папулісцкія ідэі. Напрыклад, ён хацеў пабудаваць у абласным цэнтры беларускі Дыснейленд, а таксама патрабаваў забараніць секс па тэлефоне і загадаў, каб у цэнтры Віцебска стаяла самая высокая навагодняя ёлка. Ну а за невыкананне загадаў кіраўнік вобласці пужаў чыноўнікаў персанальнай адказнасцю, а іх бяздзейнасць называў нанясеннем эканамічных стратаў усёй Беларусі. Варта адзначыць, што пры Косінцы ў Віцебску паставілі помнік вялікаму князю літоўскаму Альгерду. І гэтая ідэя з'явілася яшчэ ў 2010 годзе, але яе рэалізацыя зацягнулася, у тым ліку праз шматлікія скаргі прарасійскіх актывістаў. У выніку конны манумент адкрылі толькі летам 2014-го, і ў гэтым ёсць адзін даволі паказальны момант. Справа ў тым, што на фоне расійскай анексіі Крыма і пачатку вайны на Донбасе у самым прарасійскім абласным цэнтры Беларусі увекавечылі не нейкага савецкага генерала, а персанажа выключна беларускай гісторыі. Губернатар Косінец ваяўніча каментаваў крытыку з'яўлення помніка Альгерду наступным чынам. Цытата. «Мы будем рабіць так, каб былі мір і дабрабыт, але сюды мы нікога не пусцім. Нам чужой зямлі не трэба, але і сваёй мы не аддамо. Хто з мячом да нас прыйдзе, той ад мяча і загіне». Канец цытаты. Аднак тут не варта зачароўвацца патрыятызмам чыноўніка, бо за год да помніка Альгерду у цэнтры Віцебска паўстаў бронзавы патрыярх рускай праваслаўнай царквы Аляксій. Аминь. Общественная, религиозная, политическая, вся была направлена на соответствие. Выглядае, што сваю ссылку ў Віцебск Косінец разглядаў часовай і ніколі не кідаў надзеі зноў трапіць у Мінск. Паралельна з разносамі рэгіянальных чыноўнікаў губернатар дабудоўваў свой асабняк у Драздах і ў канцы 2014-го нарэшце атрымаў магчымасць у яго вярнуцца. Тады Лукашенко вырашыў кардынальна ператрахнуць усю вярхушку ўлады, і новым прэм'ер-міністрам стаў Андрэй Кабякоў, а на яго пазіцыю кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта быў прызначаны Александр Косінец. Наперадзе маячылі чарговыя выбары, і падрыхтоўку да іх даверылі актыўнаму чыноўніку, які за 6 гадоў у Віцебску захаваў не толькі сваю энергію, але і безумоўную лаяльнасць. Прычым, настолькі моцную, што дзеля сваёй палітычнай кар'еры яму давялося ахвяраваць кар'ерай уласнага сына. Владимир Косінец пайшоў па слядах бацькі і стаў пластычным хірургам у Маскве. Аднак пасля таго, як аднойчы Лукашенко абурыўся тым, што дзеці былога міністра адукацыі Сергея Маскевіча жывуць у Злучаных Штатах, маладому перспектыўнаму доктару давялося вяртацца на радзіму. Дзякуючы павышэнню Косінца стаў магчымы і неверагодны кар'ерны ўзлёт адной вядомай чыноўніцы. На знаёмую для сябе пасаду віцэ-прэм'ера па сацыяльных пытаннях губернатар прасунуў кіраўніцу Новаполацка Наталлю Качанаву. І менавіта з таго моманту былая дыспетчарка вадаканала стала адным з ключавых персанажаў беларускага палітычнага ландшафту.
Атрымаўшы задачу забяспечыць спакойнае пераабранне Лукашэнкі на чарговы тэрмін, Косінец адразу заявіў, што не дапусціць у Беларусі ніякіх украінскіх сцэнароў. О каком Майдане может идти речь? Сегодня во всем мире это трансформируется как призыв к каким-то вооруженным действиям, столкновениям. У нас никаких Майданов не будет. У сярэдзіне 2010-х роля кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі дасягнула свайго максімуму. У сваіх рэйтынгах самых уплывовых беларусаў наша Ніва ставіла Косінца на 3-й радок. Вышэй былі толькі кіраўнік Беларусі і старшыня камітэта дзяржаўнай бяспекі Валерый Вакульчык. У выніку чыноўнік паспяхова даў рады сваім галоўным задачам. У 2015-м Лукашэнку без шуму прасунулі на чарговы тэрмін, а яшчэ праз год без эксцэсаў прайшлі і парламенцкія выбары. На іх не проста дазволілі удзельнічаць намінальна апазіцыйным кандыдатам, але дваіх, Алену Анісім і Ганну Канапацкую, нават зрабілі дэпутатамі. Ну а у кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта былі і свае нагоды для гонару. Впервые выборы прошли на небезальтернативной основе во всех 110 округах. Явка избирателей 74,8%. Количество обусловлено качеством. Дзве паспяховыя электаральныя кампаніі далі магчымасць Лукашэнку ў чарговы раз пачаць гуляцца ў адлігу, а паслужлівы Косінец, нягледзячы на давер, нечакана быў адпраўлены ў адстаўку. Сваю адміністрацыю кіраўнік Беларусі часта крытыкаваў за няздольнасць вырашаць кадравыя пытанні, а таксама за адсутнасць зямных, а не папулісцкіх ідэй. Але таксама існуе меркаванне, што Косінец проста ў чарговы раз закалупаў усіх сваёй актыўнасцю. Але далёка вернага падначаленага Лукашэнка не адпусціў і ў маі 2017-га зрабіў яго памочнікам па стратэгічных праектах. З аднаго боку гэта выглядала як ганаровая пенсія для яшчэ не пажылога Косінца, а з другога пакідала заслужанаму чыноўніку доступ да цела. У выніку віцебскі прафесар хоць і страціў наменклатурны ўплыў, але працягваў часта мільгаць на мерапрыемствах з удзелам Лукашэнкі. Так, Александр Косінец быў сярод тых, хто мусіў распрацаваць айчынны электрамабіль. Лукашенко, уражаны падоранай Тэслай, хацеў, каб навукоўцы зрабілі нешта падобнае і ў Беларусі. Прадказальна праект скончыўся правалам, а бадзёры памочнік у 2019-м пераключыўся на змаганне з падзяжом жывёлы, і вынік яго плённай працы летась агучыў Лукашенко. О чем говорит статистика? Падеж достиг исторического максимума. Калі ў разгар пандэміі каранавірусаў у Беларусі захацелі зрабіць сваю уласную вакцыну, то прафесар Косінец стаў адказным і за гэта. Ён збіраўся разліваць прэпарат на прадпрыемстве ў добра знаёмым Віцебску, але і тут нічога не атрымалася. Здесь полностью налажена система производства. Здесь от начала до завершения должна она производиться. И перевозить ее никуда не надо. На 8-м этаже. И параллельно, когда будет построено здание, будет производиться по классическому пути инактивированная вакцина, только в больших объемах. Инактивированная – это не та, что в России? Нет, значит, тот, Александр Егорович, не получился вариант. Республиканский центр эпидемиологии и микробиологии получил культуру клеток, получив аденовирус первого, введение второго, не смогли. Ну ладно, не ругайся матом. Там не буду ругаться, хорошо. Акрамя таго, менавіта Косінец расказваў прапагандзе, што будаўніцтва беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі і нежанскага горна-узбагачальнага камбіната дасць імпульс айчыннай эканоміцы. Але першы мегапраект не змог нават разагнацца, а другі на стадыі будаўніцтва адабралі ў расійскага мільярдэра Міхаіла Гуцырыева. У выніку БНБК цяпер ратуе група з удзелам усё таго ж Косінца, а нежанскі камбінат Лукашенка марыць прадаць амерыканцам. Сярод іншага, усюды існы чыноўнік быў сярод удзельнікаў камісіі па зменах у Канстытуцыю. Планавалася, што пасля чарговага рэферэндуму 22-го года Лукашенко перасядзе ў крэсла старшыні усебеларускага народнага сходу і ўжо адтуль будзе кіраваць марыянеткавым прэзідэнтам. Цікава, што на першых парах Косінец адкрыта крытыкаваў парадак фарміравання айчыннага аналагу з'езду КПСС. У выніку ж Александр Лукашенко сыходзіць пабаяўся, але ў 24-м годзе зладзіў нечаканы трук. На чарговым усебеларускім народным сходзе ён не толькі асабіста ўзначаліў гэты орган, але і атрымаў першага ў сваім жыцці непасрэднага намесніка. І ім даволі нечакана стаў 64-гадовы Александр Косінец.
Тлумачачы яго вылучэнне ў намеснікі старшыні УНС, Лукашенко пацвердзіў, што гэтага чыноўніка многія недалюбліваюць. Да, он бывает иногда радикален, резок, поэтому уверен, может кому-то, особенно из членов правительства, эта кандидатура не совсем понравится, ну, такой Косинец. Он радикальный, резкий, для него не существует авторитетов. И если где-то на совещании обсуждают какой-то вопрос, даже мне трудно его порой остановить. Пока уже я кулаком не стукну, говорю, садись. Садится. Переживает, но садится. Новое совещание, новое что-то, и он вперед, шашки на голову. Але ж на другой чашы шаляў былі шматлікія станоўчыя якасці. Его особенность в том, что это трудоголик и патриот. Я даже в свое время засомневался. Думаю, не стоит ли кто-нибудь оттуда, или с востока, или с запада, за спиной этого человека. Он настолько был решительным в исполнении тех поручений, которые ему давал. Часто и проверял его этими поручениями. Прошло много лет, Косинец каким был, таким и стался надежным и патриотичным человек. У выніку дэлегаты узгаднілі чарговае прызначэнне для Александра Косінца. Сам ён у гэтым пабачыў прыкмету сапраўднай дэмакратыі і адначасова праяву вялікага даверу да сябе. Почему именно Косинец? Вы же видите настоящую нашу демократию. Так приняло Всебелорусское народное собрание. Коли оно такое приняло решение, проголосовало, значит, стал Косинец. Значит, они ему доверяют. Ну и самое главное доверие – это главы государства, президента Республики Беларусь. З новай пасадай жыццё Косінца фактычна не змянілася. Ён працягнуў круціцца вакол Лукашэнкі і атрымліваць ад яго важныя задачы, пры гэтым імітуючы бурлівую дзейнасць. Настолькі, што аднойчы кіраўніку Беларусі нават давялося публічна абсякаць свайго падначаленага. Сегодня массовый сев. Мы планируем 10 тысяч часов. Массовый, Да. а не массовый. И не Большие участки нам досесть буквально несколько дней. Что значит несколько дней? Сегодня массовый сев, а потом еще несколько дней. 348 тысяч. Он не знает. На утро было... Он не знает. Он знает, он знает. Ну и хорошо, он расскажет сам. Хорошо. 348 тысяч сегодня будет подходить. А надо. Надо. 348 тысяч. Так ты же говоришь, еще не массовый будет сев. Он выразился немножко неправильно. Александр Николаевич, меня информируют правильно, что вы иногда забегаете вперед губернатора. Ну а аднаго разу Лукашенко нават назваў Косінца сваім пераемнікам. За зиму всех надо закрутить, завертеть. Ты-то будешь работать губернатором, поэтому надо заставлять людей работать так, как надо. А мне за что? Вот, может, президентом будет, поэтому. Ты его не оставишь. Ты его не оставишь губернатором, если будет. Вы будете президентом. Не, подожди. Вот, видишь? Видишь? Але ў працы Косінца ёсць адзін важны нюанс. У адрозненне ад міністраў і губернатараў яго паўнамоцтвы і адказнасць нідзе канкрэтна не прапісаныя. І падобна, што ніхто з топ-чыноўнікаў таксама асабліва не разумее, што можна і чаго нельга намесніку кіраўніка УНС. Падчас адной з нарад восенню 24-го года экс-прэм'ер Роман Галоўченко нават атрымаў за тое, што пасадзіў Косінца занадта далёка ад Лукашэнкі. У нас вообще-то президиум, Роман Александрович. Поэтому приглашенные должны быть, Александр Николаевич, соответствующим образом. Это вам для начала замечания. Вы меня поняли? Ва ўмовах, калі усебеларускі народны сход так і не запрацаваў як мусіў, а проста працягвае імітаваць дзейнасць, яго кіраўніцтва займаецца амаль тым жа самым. Александр Косінец мог бы атрымліваць асалоду ад ганаровай пенсіі ў сваім катэджы ў Драздах, але дзякуючы прыроднай актыўнасці і бясконцай лаяльнасці, ён і дагэтуль застаецца ў фаворы. Аднак апошнім часам амаль усё, за што ён бярэцца, скончваецца вялікім правалам, бо час гучных камсамольскіх лозунгаў ужо даўно прайшоў, а ўся сістэма, вінцікам якой на працягу апошніх 20 гадоў з'яўляецца віцебскі чыноўнік, ужо даўно не можа даць нічога эфектыўнага. Сегодня все ходят, тычат в эти айфоны, так же?
Да, глубоко уважаемый Александр Григорьевич, Ну, ты благодаря только не докладывай нам об вашей этом. поддержке и то, что эта отрасль находится в эпицентре вашего зрения в течение 25 лет, мы будем конкурентоспособны на мировом рынке не только в области военной, но и гражданской микроэлектроники. Сколько лет? 25 лет. О, Господи, нас с тобой не будет. Ну а что делать?